Вітаю сябры, і ў гэтым відэа будзе пераказ драматычнай паэмы Раісы Баравіковай «Барбара Радзівіл». У аснове твора ляжаць падзеі, апісаныя ў беларуска-літоўскіх летапісах, а таксама народныя паданні аб каханні вялікага князя літоўскага Жыгімонта II Аўгуста і Барбары Радзівіл. На пачатку паэмы пісьменніца прыводзіць цытату з летапісу Рачынскага. Летапісец піша, што ў чэрвені 1545 года памерла каралева Эльжбета, жонка Жыгімонта, і малады кароль, аматар жаночай прыгажосці, пачаў сустракацца з удавой троцкага ваяводы Гаштольда. Але супраць шчасця закаханых паўстаў увесь каралеўскі двор, і вось якім быў працяг гэтай гісторыі ў інтэрпрэтацыі Раісы Баравіковай. Пачынаецца драматычная паэма з таго, што Радзівіл Мікалай Руды пазіраваў мастаку Дамініку. Партрэт роднага брата Барбары піша мастак, талент якога прызнае сама каралева Бона Сфорца. Мікалай Руды заўважае, што Дамінік слаўны майстар, а слава прываблівае так жа моцна, як і твар прыгожай жанчыны. Дамінік ажыўляецца. Ён уяўляе сабе твар Барбары і гаворыць у голас, што ён марыць напісаць яе партрэт. Калі з'яўляецца стрыечны брат Мікалая Рудога, Радзівіл Мікалай Чорны, Дамінік збірае свае фарбы, пэндзлі і выходзіць. А Мікалай Чорны паведамляе брату, што цяпер усе прадстаўнікі роду Радзівілаў носяць тытул рымскіх князёў, адпаведны указ выдаў Жыгімонт Аўгуст. Мікалай Руды адказвае на гэта: «Ну вось, аказалі, быццам бы мы ў няміласці пры двары». Яго стрыечны брат заўважае, што ўсё не так проста. Кажа, што Жыгімонт збіраецца шлюб узяць. Ужо і ганца пасылалі ў заходнія сталіцы. Быццам бы Бона Сфорца не супраць, каб яе сын ажаніўся з дачкой прускага князя. Вось толькі Жыгімонт цягне час, моцна захоплены Барбарай. А добры бы яны былі парай на троне, гаворыць Мікалай Чорны, маючы на ўвазе Жыгімонта і Барбару. На што Мікалай Руды адказвае, што Барбара і не думае пра трон. Затое ён моцна ёй захоплены, жыць без яе не можа. Ужо 2 гады як ложак разам дзеляць. Трэба яму проста дапамагчы прыняць правільнае рашэнне, гаворыць Мікалай Чорны і прапануе брату рэалізаваць наступны план. Барбара на некаторы час знікае куды-небудзь, а Жыгімонт не вытрымлівае без яе, пачынае яе шукаць, дабівацца, і ў выніку у Барбары з'яўляецца шанс стаць каралевай. Уваходзяць Барбара і Мікалай Чорны, гаворыць ёй, што каралева Бона збіраецца ажаніць сына. Вядома ж, ім патрэбны нашчадак. А лічылася, што Барбара была бяздзетная. І сказаўшы ёй пра магчымы шлюб Жыгімонта, а таксама пра тое, што ёй неабходна адмовіцца ад каханага, браты пакінулі Барбару адну, далі ёй час усё абдумаць. Калі яны вярнуліся, Барбара запыталася ў іх, чаго гэта яны так настойліва дабіваюцца ад яе рашэння не сустракацца больш з Жыгімонтам. Мікалай Руды пачаў гаварыць пра гонар Радзівілаў, які яна зганьбіла, пра тое, што зараз над імі ўсе насміхаюцца. Барбара сказала, што зусім нядаўна пра гонар ніхто і не ўспамінаў. Навошта яны расказалі ёй пра тое, што Жыгімонт збіраецца ажаніцца? Напэўна, тут ёсць нейкая інтрыга. І Мікалай Руды пачаў запэўніваць сястру, што Жыгімонт і так у хуткім часе будзе належыць ёй адной, проста ёй неабходна на некаторы час адмовіцца ад яго, і тады ён сам прыйдзе да яе і будзе на ўсё гатовы, каб толькі быць з ёй. І ў выніку Барбара пагадзілася з братамі. Далей падзеі адбываюцца на плошчы. Ля карэты стаяць Радзівілы, і яны бачаць, як пад'язджае фургончык, абклеены афішамі. Гэта вандроўны тэатр. І з фургончыка выскоквае маладая дзяўчына, камедыянтка Соф'я. Пачынае біць у бубен, прытанцоўвае, забаўляе публіку. Мікалай Чорны заўважае брату, што вось гэтая акцёрка ім і патрэбная. А затым ён падзывае падлетка, які ў касцюме анёлка ходзіць па плошчы са скрыні і збірае грошы за прадстаўленне. Мікалай Чорны гаворыць гэтаму падлетку, каб перадаў Соф'і, што яе сёння вечарам о 8 гадзіне чакаюць у доме Радзівілаў. Тым часам Жыгімонт у сваім замку ў Вільні чытае ліст ад маці. І ў гэтым лісце каралева Бона выказвае сваю незадаволенасць тым, што сын звязаўся з Барбарай Радзівіл. І тут да Жыгімонта прыходзяць Радзівілы і пачынаюць гаварыць пра тое, што ён павінен адмовіцца ад Барбары, забыць дарогу ў яе спальню. Бо што гэта атрымліваецца? Ледзьве не на кожнай плошчы крычаць пра любошчы Жыгімонта і Барбары. Радзівілы нагадваюць вялікаму князю, што яны заўсёды яму верна служылі, абаранялі трон, на Масковію разам хадзілі дзеля яго бліскучай славы. І ў выніку што? Іх сястра Барбара зганьбаваная, і гэта такая ім адплата за верную службу. Жыгімонт у выніку дае абяцанне адступіцца ад Барбары, а Радзівілы, адыходзячы, даюць намёк вялікаму князю, што ў іх для яго падрыхтаваны прыемны сюрпрыз.
І гэтым сюрпрызам была камедыянтка Софія. З ёй Жыгімонт потым праводзіць некалькі начэй. Так ён спадзяецца хутчэй забыць пра Барбару. І вось пасля чарговай ночы Софія пачынаецца адна, пачынае скардзіцца на Жыгімонта, што ў князя несалодкі нораў, столькі ёй усяго абяцаў на пачатку, а потым стаў раўнадушным. І тут Софія знаходзіць пад падушкай аркуш паперы, пачынае чытаць, а там напісана, што у князя вельмі шмат каханак і адна з іх нібыта цяжарная, тая, што на шыі у брата. А Барбара пасля смерці мужа фактычна засталася на ўтрыманні свайго брата. З'яўляецца Жыгімонт, вырывае з рук у Софіі гэтую паперку, чытае, і ён абражаны, што пра яго з Барбарай распускаюць такія плёткі. А затым Жыгімонт задумваецца, а што калі і праўда цяжарная? І ён вырашае ісці да Барбары, а Софію адпраўляе назад у свой фургончык вандроўнага тэатра. А Барбара ў сваёй спальні размаўляе з братамі, і яна дэманструе ім такі ж самы аркуш паперы, які камедыянтка Софія знайшла пад падушкай у спальні Жыгімонта. І Барбара гневна пытаецца ў братоў: вашых рук справа? Мікалай Чорны адказвае: нам патрэбна слава, а прыдумка з цяжарнасцю – гэта добрая ідэя, сама падумай. Барбара абурана, яна гаворыць пра тое, што адзінае, што мае для яе значэнне, гэта пачуцці, больш нічога яе не цікавіць. Аднак Мікалай Чорны толькі дабаўляе жар у агонь, гаворыць, штосьці не спяшаецца твой каханак, напэўна, забаўляецца з акцёркай у сваім замку. Потым браты выходзяць, Барбара застаецца адна, а праз некаторы час яна чуе, што нехта стукаецца ў акно. І гэта з'явіўся Жыгімонт. Барбара упускае яго, яны цалуюцца, і тут у дзверы ўваходзяць радзівілы з мячамі ў руках і пачынаюць папракаць Жыгімонта, што ён парушыў сваё слова, абяцаў адступіцца ад Барбары і вось жа парушыў сваё абяцанне. Жыгімонт адказвае ім: вы што, ашалелі? У вас таксама будуць свае бонусы ад нашага кахання. Улада, слава, ўсё вы атрымаеце. Мікалай Руды не верыць: падманваеш. А Мікалай Чорны тым часам кліча ксяндза, які тут жа пачынае рыхтавацца да шлюбнага абраду. Мікалай Руды звяртаецца да Жыгімонта, гаворыць: калі кахаеш яе, то бяры ў законныя жонкі. Жыгімонт спачатку маўчыць, а потым пагаджаецца. Затым мінае амаль год, і ў красавіку 1548-го Барбара жыве ў замку Радзівіла Мікалая Рудога непадалёк Вільні. Жыгімонт бывае то ў Кракаве, то ў Вільні, і афіцыйна пра шлюб з Барбарай ён пакуль так і не аб'явіў. Другая дзея драматычнай паэмы пачынаецца з таго, што Дамінік піша партрэт Барбары. Побач з імі знаходзіцца Станіслаў Давойна, давераная асоба Жыгімонта II Аўгуста, яго асабісты лекар. Давойна, звяртаючыся да Дамініка, гаворыць: калі я не памыляюся, то ўжо 5-й партрэт Барбары пішаш. Дзіўнае натхненне. А затым ён крытыкуе яго партрэт. Барбара тут нейкая кволая атрымалася. Дамінік адказвае, што Барбара тут як сонца залатое, і гаворыць, што Давойна спудзіў яго натхненне, пачынае збіраць фарбы. Барбара скардзіцца, што яна сядзіць тут як у турме. Можа, у манастыр пайсці, звяртаецца на да Давойны. Альбо, можа, баль зладзіць вялікі, каб весялей было. Давойна адзначае, што занадта ўжо пераменлівы ў яе настрой. Дамінік, выходзячы, закахана глядзіць на Барбару. Давойну раздражняе гэты мастак, і калі ён выходзіць, Давойна гаворыць пра Дамініка: бадзяецца тут без справы, а Барбара адказвае яму, што яе цікавіць толькі тое, што ад Жыгімонта ўжо даўно ніякіх вестак няма, столькі часу ўжо не бачыліся. Ходзяць чуткі, быццам бы ён каханку займеў. І тут Давойна прызнаецца Барбары, што ён проста згарае, калі знаходзіцца побач з ёй. Ён ужо змучыўся ўвесь ад жадання, ды і Барбара, напэўна, таксама. Потым паўза, і Барбара пытаецца: а мы адны? А Давойна адказвае: адны. Затым Барбара прамаўляе: а Жыгімонт? І раптам чуецца голас Радзівіла Мікалая Рудога. Ён шукае Барбару, каб паведаміць ёй, што ім тэрмінова трэба накіроўвацца ў Вільню, бо кароль Жыгімонт I стары памёр. Затым у замку вялікага князя літоўскага збіраюцца князі, санонікі, адасоблена ад усіх стаяць Радзівіл, Мікалай Чорны і Мікалай Руды. У залу ўваходзіць Жыгімонт II Аўгуст, а за ім з'яўляецца Барбара. І Жыгімонт паведамляе усім, што апошнім часам ён быў вельмі моцна заняты і таму неяк не паспеў аб'явіць пра важную навіну. Яны з Барбарай шлюб узялі. Затым мінаюць яшчэ 2 гады, і не без цяжкасцей, але
сеймам быў прызнаны шлюб паміж Жыгімонтам і Барбарай, і вось цяпер Барбара рыхтуецца да каранацыі. У гэты ж час позняй восенню 1550-го каралева Бона Сфорца знаходзіцца ў Варшаве. Яна выехала туды з Кракава адразу ж пасля таго, як у Кракаў прыехала Барбара. Каралеву маці па-ранейшаму непрыхільна ставіцца да нявесткі. Яна лічыць, што ўсё гэта Радзівілы улады захацелі і так лёгка акруцілі яе сына, а Барбара, канешне, проста лялька ў іх руках. І тут да Бона Сфорцы прыходзіць ваявода з яе акружэння Ян Танчынскі, і ён расказвае, што Барбара ў Кракаве нядрэнна ўладкавалася. І дзесьці заўсёды побач там круціцца гэтая пачвара Мікалая Чорны. Танчынскі узгадвае, быццам бы паміж Барбарай і Мікалаем Чорным калісьці штосьці было, такія чуткі хадзілі. Гавораць, ён яе каханкам быў, нацешыўся і Жыгімонту збыў. Ды і так яны Кракаў у садом ператвораць. І так там кожны дзень балі, музыка, спевы, толькі і робяць, што гуляюць. Бона Сфорца перажывае за рэпутацыю сына. Яна баіцца, што цяпер на захадзе ад яго ўсе адвернуцца. Танчынскі пацвярджае, вядома ж, хто будзе лічыцца з дзяржавай, кіраўнік якой жыве ў блудзе. І ён прызывае каралеву Бону хутчэй ратаваць прастол. Тым больш, што народ незадавольны, каб не было ў нашым краі непатрэбнай вайны. Застаўшыся адна, каралева Бона разважае, што ёй цяпер рабіць, як яна можа паўплываць на сына, калі ён слухае толькі Барбару, толькі ёй імкнецца дагадзіць, а пра маці нават не ўзгадаў, нават тады, калі яна цішком з'ехала ў Варшаву, ні радка не напісаў, не здзівіўся. І каралева Бона кліча свайго сакратара Людвіка Монці, загадвае яму ехаць у Кракаў. Людвік Монці прыязджае ў Кракаў праз 2 тыдні пасля таго, як адбылася каранацыя Барбары. І вось, седзячы за адным сталом з Жыгімонтам і Барбарай, Людвік перадае віншаванні ад каралевы маці у сувязі з каранацыяй Барбары. А таксама гаворыць, што каралева Бона хацела прымірыцца з сынам. Жыгімонт узрадаваны, ён гатовы забыць усё дрэнна, што было паміж ім і маці. А затым Жыгімонт пакідае адных за сталом Монці і Барбару, бо яго ў троннай зале чакае пасол імператара Фердынанда Габсбурга. І Монці размаўляе з Барбарай, гаворыць пра тое, што Жыгімонт змяніўся да лепшага. Напэўна, гэта Барбара на яго так паўплывала. Свет бачыць караля такім, якім яго ўспрымае каралева. І калі Барбара выходзіць паглядзець жаночыя ўборы, якія неспадзявана прывезлі, Монці радуецца, што ўсё так удала складваецца. Ён дастае з кішэні вузельчык, развязвае яго і высыпае ў чарку, з якой піла Барбара, атруту. А калі Барбара вяртаецца, ён прапануе ёй выпіць разам за каралеву маці і за згоду ў каралеўскай сям'і. У апошняй сцэне Барбара ляжыць у ложку ў сваёй спальні. Ужо некалькі месяцаў яна моцна хварэе і ёй становіцца толькі горш. Мікалай Руды спрабуе падбадзёрыць сястру, але ў яго гэта не вельмі атрымліваецца. Барбара гаворыць, што ёй цяжка паміраць на чужой зямлі. Яна марыць вярнуцца ў Літву. Жыгімонт паведамляе, што прыехаў Мікалай Чорны і прывёз з сабой з Літвы вядзьмарку. Дактары так і не змаглі сказаць, што за дзіўная хвароба зводзіць каралеву ў магілу. Паміраючы, Барбара гаворыць Жыгімонту, што калі толькі Бог існуе, яна угаворыць яго, каб ён адпусціў яе душу назад на зямлю. А напрыканцы паэмы Жыгімонт звяртаецца да мёртвай Барбары. Даруй, калі я ў нечым можа вінны, прывёз з Літвы і павязу ў Літву. Існуе паданне, што пасля смерці Барбары яе душа і сапраўды з'явілася ў нясвіжы ў замку, які належаў Радзівілу Мікалаю Чорнаму. Гэта была здань жанчыны, апранутая ў чорнае ў знак жалобы па сваім каханні. І паводле легенды, дух чорнай дамы быццам бы і да нашых дзён блукае па пакоях нясвіцкага замка. На гэтым усё. Калі вас цікавяць творы, у аснове якіх гістарычныя сюжэты, паглядзіце таксама пераказ драмы Алексея Дударова «Князь Вітаўт».